У 1792 годзе Рэч Паспалітая ляжала амаль безабаронна перад расійскімі войскамі і канфедэратамі таргавічанамі, што выступалі супраць Канстытуцыі 3 траўня. Бракавала сілаў, да і Прусія на дапамогу, якой разлічваў Станіслав Аўгуст Панятоўскі, здрадзіла сваім абяцанням. Тым не менш, урад Рэчы Паспалітай рыхтаваўся да абароны краіны. Зрэшты, зрабіць кароль і ўрад маглі не шмат. Былі падвоены падаткі ды абвешчана паспалітае рушанне, але супраць рэгулярнага расійскага войска гэтага было замала. 12 траўня 1792 года войска расійскай імперыі перайшло мяжу з Рэчы Паспалітай. Да яго далучыліся атрады канфедэратаў таргавічан, кіраваў расейцамі генерал Крэчэтнікаў. Сілы ж таргавічан ачольваў Сымон Касакоўскі, магнат з Віленшчыны. Каб апраўдаць давер імператрыцы, ён распачаў сапраўдны тэрор на нашых землях. Адзін з сучаснікаў тых падзеяў пісаў: генерал Касакоўскі гарцаваў па Літве, палячы агнём, рабуючы і пустошачы. Казакі і салдаты маскоўскія паўсюль ганьбілі нявестаў. Увесь край, там, дзе вялася вайна, стаў дашчэнту спустошаны так, што засталіся толькі неба і зямля. Забегаючи крыху наперед, хочу сказать, что кровавые подвиги Сымона Касакоўскага были по заслугах оценены с участниками. Падчас паўстання 1794 года ён быў пакараны смерцю у занятай паўстанцамі Вільні, а менавіта, як тады казалі, на французскі манер быў павешаны на ліхтары. За 2 месяцы, што працягваліся ваенныя дзеянні, адбыўся шэраг бітваў, перамогу ў якіх часцей святкавалі расійскія войскі. Былі занятыя гарады Браслаў, Глуск, Менск, Нясвіж, Слонім, Гародня. Войскі інтэрвентаў імкліва рухаліся да заходніх межаў Вялікага княства Літоўскага. Адзіным значным поспехам нашай зброі стала бітва пад Зяленцамі 18 чэрвеня 1792 года. У тых падзеях браў удзел і Тадэуш Касцюшка, чыя дывізія забяспечвала прыкрыццё галоўных сілаў. Але перамога ў гэтай бітве не спыніла вайну. 14 чэрвеня расійскім войскам скараецца Вільня, а 23 берасця параза Рэчы Паспалітай становіцца відавочнай. У такой сітуацыі Станіслав Аўгуст Панятоўскі пачынае таемныя перамовы з Кацярынай II, імкнучыся, падпісваючы капітуляцыю, захаваць дзейснай Канстытуцыю 3 траўня. Але спроба была марнай. Па загадзе імператрыцы кароль абвяшчае аб далучэнні да канфедэратаў і загадвае абаронцам скласці зброю. Рэч Паспаліта аказваецца пад акупацыяй расійскіх войскаў. Кацярына II падманула удзельнікаў таргавіцкай канфедэрацыі, абяцала непарушнасць межаў, то захавае межы Рэчы Паспалітай, а на самой справе адарвала ласы кавалак беларускіх і украінскіх земляў. Не трэба думаць, што радзенскі сойм, які ўвайшоў у гісторыю пад назваю «Немога», вельмі хутка замацаваў акт другого падзелу Рэчы Паспалітай. Сойм працягваўся некалькі месяцаў з сярэдзіны чэрвеня да конца лістапада. Сцэнар, які ажыццяўляў расійскі пасол Якаў Сіверс, не ўдалося.
імгненна увасобіць жыццё. 23 снежня 1793 года Россия и Пруссия подписывают домову об другим поделе Рэчы Паспалітай. Скликаны у горадні летом того ж года сойм, что проходил под аховой российских войсков, формально подтверждая акт по делу. Дзеянне Конституции 3 травня отменялось. Рашэнне аб падзеле прымалася ў гародні, у новым каралеўскім замку на так званым нямым сойме. Я бываю часта в этом палацы, там зараз музей і бібліятэка. Вспамінаю гэтыя падзею, уяўляю, як это там все адбывалася. І скажу так, што сапраўды захаваліся добрыя апісанні, это выглядала нават жахліва, таму што кіраваў усім расійскі пасол Сіверс. На гэты сойм абіралі выключна прыхільнікаў Расіі, таргавічанаў. Але і так расейцы баяліся гэтых паслоў, дэпутатаў, 5 нават арыштавалі. Прагаласавалі пад прымусам за трактат з Расіяй, которым адрывалася частка дзяржавы. Але не хацелі зусім галасаваць за трактат з Прусіяй. Прусія забірала Торунь, Гданьск, частку Великапольшы і Памор'я. І таму паслы ў знак пратэсту маўчалі і хацелі ввогуле разбегчыся. Тады новы замак акружылі батальёнам расійскіх грэнадзёраў, скіравалі на замак гарматы, і кіраўнік, маршалак, который вёў сейм, сказаў: «Ну, маўчыце, значыць, маўчанне знак згоды». І так прымалі гэты трактат. Это была сапраўдная ганьба. Российская империя, атрымлівае Менскае, частку Берасцейскага і Віленскага воеводстваў, а таксама ўсходнюю Валынь, Кіеўскае, Браслаўскае і Падольскае воеводствы. Разам 250 тысяч квадратных километров з насельніцтвам больш за 1,5 мільёна чалавек. Прусіі адышлі заходнія землі Польшчы. Обрезанная с усіх боков Рэч Паспаліта страціла апошнюю магчымасць праводзіць самастойную палітыку. Цяпер гэта стала зразумела ўсім, як і тое, што расійскі арол ужо не аслабіць хватку сваёй кіпцюрыстай лапы, а Рэч Паспалітая прыцішана маўчала. Але тое маўчанне, як аказалася, было перад бурай.